Вучыся, нябожа, вучэнне паможа. Університет гэта ж не міліцыя. Ці трэба ім падымаць заробкі наогул? Выкладчыку прасцей напісаць усё ок, каб ад яго адчапіліся. Пераможам гэты злосны плагіят. Гарвард і Оксфорд далёка не ў сталіцы. Зразумела. А колькі каштуе аўтамабіль рэктара? Здароўкі, вы слухаеце падкаст «Глыбінны народ» Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўсёды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Сёння абмяркуем тэму вышэйшай адукацыі ў нашай краіне і тое, як палепшыць яе стан. Гэта асабліва актуальна для рэгіёнаў, да которых і ўвагі звычайна менш, і якім часта бракуе фінансавых умоваў для паляпшэння і вырашэння разнастайных праблемаў. Наогул у беларусаў на тэму адукацыі хапае цікавых і адметных прымавак. Вучыся, нябожа, вучэнне паможа. Навука хоць намучыць, але жыць навучыць. Без навук, як без рук. Праўда, ёсць і больш песімістычныя. Век жыві, век вучыся, а дурным памрэш. Пра тое, як менавіта трэба вучыць і вучыцца ў беларускіх універсітэтах сёння і ў будучыні, мы паразмаўляем з аналітыкам, кандыдатам культуралогіі Вадзімам Мажэйкам. Мае вітанні, Вадзім. Вітанне, Яўген. Слухай, пачну з пытання. Як вядома, ты больш за 4 гады выкладаў у Беларускім дзяржаўным універсітэце фізічнай культуры, але сышоў адтуль на пачатку 2021 года на знак пратэсту супраць рэпрэсій у краіне і абмежавання акадэмічных свабод у дзяржаўных установах Беларусі. Як ты наогул трапіў у ВНУ і якія для цябе былі адкрыцці падчас твайго выкладання там? Сапраўды, я б сказаў, што гісторыя маёй працы ва ўніверсітэце гэта такі зацягнуўшыся эксперымент, бо ва ўніверсітэт я трапіў у сэнсе вельмі лагічна, як ты ўжо згадаў, я кандыдат навук, і адпаведна, паколькі і ў бакалаўрыяце, і ў магістратуры, і ў аспірантуры я навучаўся на бюджэце, адпаведна, мяне не абмянула тая з'ява, дзякуючы якой моладзь звычайна трапляе ў рэгіёны, гэта размеркаванне. Але паколькі, як зразумела, на кандыдатаў навук у саўгасах запытаў асабліва няма, адпаведна, па размеркаванні я трапіў у універсітэт. І я б сказаў, гэта, канешне, было такое выпрабаванне, можа, невядома для каго больш цяжкае, для мяне ці для універсітэта, бо я адразу для сябе вырашыў, што, безумоўна, я ніколі не займаўся такой мэтанакіраванай самацэнзурай, я ніколі там у сваіх тэкстах, у сваіх публічных выступах не спрабаваў неяк усё змякчыць, каб чаго не трапілася, і я адразу сабе разумеў, што з-за таго, што я працую ў дзяржаўным універсітэце, я таксама ніякіх паправак на гэта рабіць не буду. Вядома, для універсітэта гэта таксама быў выклік, такі незвычайны выкладчык, таму што, паколькі я быў на размеркаванні, то адпаведна звольніць мяне па такіх чыста палітычных матывах, там, каб я падпісаў пагадненне па ўласным жаданні, было ж немагчыма, бо я ж на размеркаванні, я ж не магу звольніцца. І ў гэтым сэнсе гэта былі такія 2 гады размеркавання, калі універсітэт глядзеў і дзівіўся, што здаецца, можа вось у нас такі чалавек працаваць і нічога, і неба на зямлю не ляснулася, і некае там членства в універсітэт не прыйшло са скаргамі, як нармальна вытрымалі. Але твае 2 гады расцягнуліся ў выніку на 4. Як так? Так, таму што я таксама заўважыў, што не толькі яны мяне вытрымалі, але я іх таксама вытрымаў. Зразумела, што я ніколі не быў такі, нейкі такі узорны выкладчык беларускай сістэмы, але пры гэтым неяк мы ужываліся. І, безумоўна, фактычна ўсе пра гэта кажуць, што так, ёсць бюракратыя і праца з паперамі, бессэнсоўная, якую ніхто не любіць, а ёсць студэнты, і працаваць з імі гэта цікава, гэта весела, і гэта фактычна тое, што і таксама падабалася. Пры ўсім пры гэтым атрымоўвалася, што я быў выкладчыкам ўсё ж такі на чвэрцьстаўкі, таму у мяне атрымлівалася гэта нармальна сумяшчаць з усімі іншымі маімі заняткамі, і таму гэта ў выніку вось так і расцягнулася фактычна на 4 гады, фактычна без апошняга месяца, бо я сказаў, што я звольніўся на пасадку 21-га, калі я пра гэта ўжо афіцыйна аб'явіў і забраў сваю працоўную кніжку, але фактычна яшчэ перад гэтым я разумеў, калі рыхтаваўся пісаць заяву, то было зразумела, што ўсё як бы да гэтага ідзе. Рашэнне было прынята далёка не на пачатку 21-го, канешне. Слухай, пытанне таксама такое лагічнае, што адбывалася ва ўніверсітэце ў 2020 годзе ў звязку з выбарамі, як да саміх выбараў і таго, што пасля гэтага наступіла ў краіне, ставіліся як выкладчыкі, так і студэнты, наколькі актыўна апошнія сябе праяўлялі. Трэба распавесці, што у мяне так была спланаваная нагрузка на 20-21 навучальны год, што ў першым семестры у мяне фактычна не было аўдыторных заняткаў, то бок аўдыторныя заняткі мусілі пачынацца толькі ў 21 годзе, а ў 20-м фактычна нагрузка была гэта праца з магістрантамі, кіраўніцтва магістарскімі дысертацыямі. Гэта былі 2 кітайцы, якія, безумоўна, ніяк не праяўлялі грамадзянскай
студэнцкай актыўнасці ў Беларусі, што, в прынцыпе, і не дзіўна. Пра ўсё іншае я ўсё ж такі бачыў так крыху наводдаль, ну і, магчыма, зноў-такі, менавіта гэта дазволіла мне прапрацаваць, ну, фактычна да канца вось такого календарнага года, бо, магчыма, калі б я ўсё гэта назіраў штодня на свае вочы, я б не вытрымаў раней, але актыўнасць студэнтаў была. Можа, зноў-такі, яна была менш заўважна, менш, адпаведна, пакараная, чым, напрыклад, у лінгвістычным універсітэце, але тым не менш актыўнасць была і ёсць гэтыя ўсе тэлеграм-чацікі студэнтаў, якія там спрабавалі ладзіць нейкія акцыі. Але, ведаеш, для мяне, пэўна, самы такі вось яскравы стаў прыклад, калі я неяк прыязджаў на паседжанне кафедры ва універсітэт. А ў нас перад універсітэтам такая вялікая лесвіца, такая вось, ну, фактычна пабудаваная пад выглядам, ведаеш, такога антычнага форума, і яна, адпаведна, падобная да такое месца, дзе зручна ўсім збірацца. І вось на гэтай лесвіцы мусіла прайсці акцыя салідарнасці. Я падыходжу і бачу, як, значыцца, з розных бакоў гэтай лесвіцы стаяць нейкія такія характэрныя ціхары з камерамі, якія ўсё здымаюць. Значыцца, навокал них пільнуюць нейкія сілавікі. Там уже стаіць некая дружына БСМаўцаў, гатовая ўсіх разганяць. Ну і вядома, конечно, на гэтую лесвіцу пад усё вось гэтая вось, конечно, не выходзіць студэнт на акцыю, бо, ну, ніякая акцыя там немагчымая. Ну, я праз гэтую лесвіцу праходжу, бо, ну, мне зразумела, што мне што падняцца. І потым мне мае калегі весела распавядаюць пра тое, як іх, значыцца, выкладчыкаў прымусілі студэнтаў не выпускаць з аўдыторыі, не выпускаць з заняткаў у гэты час, хоць гэта быў, разумею, прапынак, каб студэнты, божа, не пайшлі на гэту акцыю. Вось калі гэта распавядаюць так весела, быццам гэта нейкі жарцік, ну, як у мяне гэта проста нейкае дзікунства, тое, што проста, ну, рэальна ў універсітэце немагчыма. Вось гэта тое, што я проста сваім вачыма назіраў, але таксама назіраў, ведаеш, шмат, вось калі ўсе ўсё разумелі, калі было бачна, што выкладчыкі, безумоўна, там толькі адна была жанчына, якая альбо там, ну, можа, і цяжка называць нават і бацькай, але хутчэй там, можна, больш прарасейская. Але больш усё разумела і была як бы на баку народа, але пры гэтым гэтая большасць была не здатная нічога зрабіць. Проста таму, што альбо баялася, альбо людзі не ведалі, а што з імі будзе, а як, а што, і вось гэта такая негатоўнасць да дзеяння, вона, канешне, не надта прыемная. Зрэшты, гэта ж праяўлялася не толькі ў палітычных справах, а вось, напрыклад, калі ўсіх добраахвотна прымусова прымушалі там на некую лухту здаць 2 рублі, калі сядзяць здаюць. Я кажу, слухайте, ну вось, нас прымушаюць, ну вы не хочаце, я таксама не хачу, ну я ж вось не здаю 2 рублі гэтыя, і мне за гэта нічога няма. Яны такія, ось тут тебе не разумееш, маладыя, ось а што, мы сядзім здаем. І здаюць свае 2 рублі. Асабістыя пры такім прымусе. Таму, калі у людзей, ну, конечно, не хапае смеласці там 2 рублі не здаць, то, ну, тут дзіўна чакаць, што іх абясмелася нейкія такі моцна грамадскія ўчынкі. Зразумела. Слухай, ну вось атрымліваецца, ты у нас не толькі такі тэарэтык, аналітык, але яшчэ чалавек з практычным досведам у дадзенай галіне. Што 4 гады дапамаглі зразумець лепей пра нашу сістэму вышэйшай адукацыі, якія былі стэрэатыпы, што пацвердзілася, што наадварот цябе здзівіла? Так, сапраўды, вось гэта, дарэчы, адзін з фактараў, чаму я так доўга заставаўся ва універсітэце, бо гэта сапраўды быў, конечно, такі неверагодны досвед, які дазваляў мне шмат чаго знутры сістэмы даведацца, пабачыць на свае вочы, як гэта працуе, в якіх умовах, і гэта, конечно, шмат чаго дадало. Конечно, шмат такіх рэчаў, якія ты бачыш пра паводзіны студэнтаў, выкладчыкаў, наколькі няма досведа і гатоўнасці да нейкіх супольных калектыўных дзеянняў. З працы са студэнтамі, што мяне больш за ўсё такое здзівіла на сваім досведзе, гэта тое, наколькі было проста бачна, як людзей там 11 гадоў у школе і потым ва універсітэце, як іх не вучаць думаць і выказваць сваё меркаванне. Для іх гэта нешта дзіўнае. Калі я хацеў, каб яны выказаліся ад сябе, было відавочна, што да гэтага іх, ну, пэўна, ніхто за такім не запытаваў. Для іх гэта быў нейкі вельмі дзіўны запыт, каб яны выказалі сваё меркаванне. Яны казалі, ну вось я ж прачытаў з паперкі. Кажу, ну клас, добра, а вы што пра гэта думаеце? Было відавочна, што для мяне ніхто асабліва іх і не запытаваў класнае меркаванне, і, канешне, гэта было з аднаго боку такі шок, а з іншага выклік нешта з гэтым зрабіць. Таксама тое, што мяне здзівіла, і тое, што потым выклікала такую наступную маю аналітычную працу, гэта проста не проста гатоўнасць да плагіята, а стаўленне да плагіята як да нечага цалкам нармальнага. Прычым я гэта сустракаў як у студэнтаў, гэтак і у калег-выкладчыкаў. Фактычна склалася сістэма, пры якой усе плагіяцяць, і ніхто ў гэтым не бачыць проста нічога дзіўнага. І ставіцца да плагіята, я не ведаю, як да спазнення на 3 хвіліны. Типу, ну што такога? Ну да, ну спазніўся, ну нічога страшного. Бо хто самае там чалавек спампаваў цалкам свой дыплом? Ну так, ну спампаваў, ну нічога не напісаў. Ну а што тут такога? Гэта мяне, канешне, проста не ведаю, як спачатку гэта абурала, потым прымушала нешта рабіць. Потым я бачыў, што гэта сістэма, якая пануе фактычна на ўсіх узроўнях. Было бачна, калі, напрыклад, некаторыя калегі пыталіся, праз якія праграмкі можна праверыць на плагіят, то я хочу там свае артыкулы праверыць. Пыталіся і нават не разумелі, наколькі гэта паліўна выглядае, бо калі ты сам пісаў свой артыкул, так у тебе няма жадання яго правераць на плагіят, ты ведаеш, што яго там няма. Канешне, вось усе такія сітуацыі яны паказвалі, што плагіят гэта тое, што прынішвае нашу сістэму вышэйшай адукацыі. І вось потым мы з калегай па бісе, з Петром Братковскім акурат рабілі даследаванне пра праблемы выкарыстання плагіята ў беларускай
беларускіх акадэмічных працах і што з гэтым можна зрабіць. І я вось таксама зноў-такі на практыцы зразумеў, наколькі навучанне ва ўніверсітэтах крытычнаму мысленню, наколькі яно зноў-такі крытычна патрэбнае. Бо без гэтага людзі проста не схільныя да пісання акадэмічных тэкстаў. І зараз там выглядае так, што людзей проста прымушаюць: вось пішы, а як пісаць, ніхто ім не кажа. Акадэмічнае пісьмо — гэта другая тэма, якая таксама безумоўна патрэбная, бо без навучання гэтаму фактычна немагчыма чакаць, што масава беларускія студэнты будуць здольныя гэтыя акадэмічныя працы нармальна пісаць. Ну, а вядома, у сітуацыі, калі пісаць ён не можа, не ведае як, а ад яго патрабуюць, то, канешне, ён схільны проста сплагіяціць. Тым больш, калі бачыць, што гэта застаецца цалкам беспакараным, то нічога страшнага. Пэўна, самы камічны пра гэты выпадак быў, калі мне мой туркменскі дыпломнік піша ліст і кажа: выбачайце, што не паспяваю здаць да патрэбнага тэрміна дыпломную працу, бо, кажа, мяне падвялі тыя, хто мне яе пісаў, і не даслалі ў час, таму не магу даслаць вам. Чалавек проста не саробіцца нават выкладчыку сказаць. Калі такія лісты чытаеш, не ведаеш, ці то плакаць, ці то смяяцца. Да, сапраўды. Ну вось атрымліваецца і твой аповед, і ў цэлым уражанне шмат каго пра беларускую сістэму вышэйшай адукацыі. Атрымліваецца такая карціна, што балота балотам, которую ўжо ніяк не выправіць. Атрымліваецца, на якім мы зараз свеце, ці магчыма тут яшчэ нешта змяніць, ці ўжо все можна паліць, умоўна кажучы. Не, змяніць заўсёды магчыма. Пытанне ў першую чаргу ў тым, ці будзе ўвогуле схільнасць да гэтых зменаў і ці будзе некая да іх гатоўнасць. Бо вядома, у некаторых пытаннях цяжка чакаць гатоўнасці знізу, то, умоўна кажучы, цяжка ўявіць, што студэнты пачнуць змагацца з плагіятам. Канешне, пчолы супраць мёду, гэта амаль немагчыма. Але ў шмат якіх пытаннях можна чакаць ініцыятывы знізу таксама. Напрыклад, у змаганні за тыя ж там акадэмічныя свабоды, акадэмічныя правы, гэта і студэнтам, і выкладчыкам можа быць зразумела, калі зноў-такі весці некую таксама і тлумачальную працу. Але, канешне, шмат якія змены патрабуюць зменаў падыходаў зверху. Ну і умоўна кажучы, тое, што звязана там з выбарамі рэктара, з тым, ці могуць быць ва ўніверсітэце палітычныя рэпрэсіі. Вядома, усе гэтыя рэчы яны шмат у чым залежаць проста ад палітыкі дзяржавы, міністэрства адукацыі. Проста прызвычаіліся, што вось яно так ёсць, і гэта быццам нармальна. Важна, каб зноў прэзідэнт тлумачыў, што нет, гэта не нармальна, палітычных рэпрэсій не можа быць ва універсітэтах. Каб гэта сапраўды было недапушчальна. Вядома, гэта такія глобальныя рэчы, але я памятаю таксама свае яшчэ часы, калі працаваў, таксама займаўся ментарствам розных там адукацыйных праграмаў, студэнцкіх ініцыятываў. Я таксама бачыў, як шмат такія пытанні часам вельмі дробныя, вельмі маленькія, накшталт таго, што, напрыклад, студэнты хочуць, каб ва універсітэце была дасяжная проста бясплатна пітная вада. Усім ж дасяжная в універсітэтах бясплатныя туалеты, і ніхто не кажа, што гэта дзіўна. Тое самае было б цалкам такая ж патрэба, каб была пітная вада. І вось нават вырашэнне часам такіх вельмі дробязных пытанняў, яно ткалася ў тое, што, напрыклад, няма цікаўнасці ў адміністрацыі персанальна, адпаведна, няма ніякіх інструментаў калектыўнага ціску і лабіявання нейкіх інтарэсаў студэнтаў ва універсітэце. І проста з-за гэтага нават самая дробязная ініцыятыва часам немагчыма увасобіць. Фактычна шмат што з гэтага ж оно закладзена ў межах балонскага працэса, бо фактычна уступаючы Беларусі ўсё ж такі шмат такія пытанні, якія запісаныя ў белай кнізе. Шмат што з гэтага Беларусь фактычна падпісалася, што яна вымушаная выконваць. Там існуе шмат вельмі правільных рэчаў, якія можна проста увасабляць і нават не спрабаваць вынаходзіць ровар. Нават калі беларуская сістэма адукацыі напрост адаптавалася да стандартаў еўрапейскай прасторы вышэйшай адукацыі, гэта ўжо быў бы, я б сказаў, не проста магутны крок, а проста вялікі нейкі скачок наперад. Вось раз ты ўжо прыгадаў балонскі працэс, наогул для Беларусі што ён даў? Гэта была прафанацыя і імітацыя жадання нейкіх зменаў, ці ўсё ж такі быў рэальна нейкі вынік, і нягледзячы на тое, што па тых жа акадэмічных свабодах мы так, відаць, і не прасунуліся, але, можа быць, гэта сапраўды нешта дало тым же самым студэнтам, выкладчыкам. Што можаш сказаць? Фактычна мы не прасунуліся не толькі па акадэмічных свабодах, а, напрыклад, па шмат якіх пытаннях, нават дэпалітызаваных, напрыклад, магчымасці атрымання адукацыі людзьмі з інваліднасцю. Гэта дагэтуль застаецца вялікай праблемай, і ніякага моцнага прагрэса ў гэтай сферы не было пасля далучэння да ЕПВА, хоць зноў-такі вядома, па еўрапейскіх стандартах гэта таксама важны паказчык. Таму нават у непалітызаваных сферах не было моцнага прагрэсу. Усё з-за таго, што дзяржава напрост і не імкнулася да гэтага прагрэсу, не імкнулася да рэформаў, і ўсё ўступленне Беларусі ў еўрапейскую прастору вышэйшай адукацыі, як на мяне, матываванае было толькі адным, гэта жаданнем прадаваць замежнікам беларускія дыпломы, яшчэ і як дыпломы еўрапейскія. Вядома, для некага, напрыклад, там кітайца, які прыехаў з глыбокай кітайскай правінцыі, часам для яго розніца паміж Беларусю, Польшай, Угоршчынай, яна прыкладна такая самая, як і для вось нас розніца паміж рознымі кітайскімі правінцыямі. Нам цяжка сказаць, што з іх там лепшыя, горшыя, на якім узроўні. Таму часам такія дыпломы сапраўды могуць так вось фактычна прадавацца. Гэта ж як працуе? Фактычна чалавек, у нас, конечно, не як ва ўкраіне, ты не можаш абмяняць часам грошы на дыплом, але ты прывозіш экзаменічныя грошы, а потым ты вучышся, і табе немагчыма адлічыць, што б ты не рабіў. Нават калі ты не ходзіш на заняткі, калі ты плагіяціш цалкам працы, бо ты замежнік, ты прыносіш валюту. Нікому такога замежніка адлічыць
лічыць не дазволіць. Замежнікі гэта разумеюць і паводзяць сабе нахабна і нават не спрабуюць асабліва вучыцца, разумеючы, што ніхто ад іх нічога не запытвае. Потым атрымліваем камічныя рэчы, напрыклад, калі той же там кітаец, які не можа двух словаў звязаць па-руску, і ён прыносіць некую акадэмічную працу там, на 50 сторонак. І быццам ён мог напісаць. Гэта ж проста немагчыма, бо ён не ведае мовы. На жаль, гэта далёка не адзінкавыя выпадкі. Таму з-за гэтага, паколькі ўсе балонскія рэформы звяліся да таго, што мы цяпер можам пазіцыянаваць нашы дыпломы як еўрапейскія для вось такіх кітайцаў ці тут каго яшчэ, пункт гледжання дзяржавы ўсё атрымалося, больш нічога рабіць не трэба. І фактычна мы бачым, што ніякае моцнае лавіванне рэформаў, хоць яно было адным з вельмі добрых прыкладаў таго, як беларускія арганізацыі аб'ядноўваліся і разам адвакатавалі гэтыя змены праз еўрапейскія структуры, але ў выніку нішто з гэтага, на жаль, не дало плёну і ніякіх моцных рэформаў не атрымалася. Ты прыгадаў замежных студэнтаў у выпадку з кітайцам, который нават па-руску размаўляць не навучыўся за час свайго навучання ў беларускай ВНУ. Гэта яшчэ можа быць адна справа, але я магу прывесці прыклад з Гомеля, у которым жыву, дзе ёсць медуніверсітэт, у якім навучаецца шмат і кітайцаў, тых же самых індусаў. І вось у гэтай сферы, мне здаецца, немагчымасць толкам і нежаданне іхнае навучыцца чамусьці больш крытычнае, бо якім будзе доктар, который мало таго, што мову за 5 год не вывучыў, так яшчэ і на гэтай мове не вывучыў сваю будучую прафесію. Гэта ўжо іхныя справы. Ну вось, мне здаецца, это акурат не іхныя справы. Гэта такая памылка, бо нашмат хто у адукацыі лічыць, што так, яны ўсе атрымалі нашыя беларускія дыпломы, паехалі там у свой Кітай, ну і хай там робяць што хочуць, нам што з таго. Але ёсць вынікі ў тым ліку і для нас, і у падобнай сітуацыі колькі год таму апынулася Украіна, бо там таксама шмат гандлявалі дыпломамі. Я зараз не ўзгадаю канкрэтны спіс, але наколькі ведаю, шмат краін з Блізкага ўсходу просто забаранілі украінскія дыпломы ў медычнай сферы. Яны іх не прымаюць. Яны паглядзелі на тых дактароў, якія прыязджаюць з украінскімі дыпломамі, і зразумелі, што гэтыя людзі не прыдатныя як медыкі. І цяперача Украіна проста не можа пазіцыянаваць сваю адукацыю і прыцягваць замежнікаў з гэтых краінаў і прыцягваць грошы. Бо свае дыпломы яны настолькі дыскрэдытавалі, што яны цалкам не прызнаюцца. Вядома, Беларусь вельмі рызыкуе апынуцца у такім жа становішчы. Бо часам вось не толькі неведанне моваў, зноў-такі магу згадаць прыклад, калі вось студэнтка з Туркменістана, яна, дарэчы, нават была там старастай, яна даволі неблага ведала рускую мову, але яна ў пісьмовай працы яна перапытывала, а што такое homo sapiens? А яна не ведала, што такое homo sapiens. І з гэтага проста ўзнікае пытанне да той жа туркменскай адукацыі, на якім яна ўзроўні. Ну, адпаведна, не дзіва, што такога чалавека проста досыць складана чамусьці навучыць на ўзроўні вышэйшай адукацыі. Тут трэба выпраўляць хібы на школьным узроўні. Зразумела, вельмі шмат мы ўжо паспелі пералічыць хібаў заганаў нашай сістэмы вышэйшай адукацыі, але калі такі прамежкавы вынік нейкі падвесці, ёсць нейкія топ, там, не ведаю, 5, напрыклад, крытэраў альбо рэформаў, которые трэба правесці менавіта ў бліжэйшы час, калі была б такая магчымасць цалкам змяняць? Ну, глядзі, як я казаў, агулам магчыма арыентавацца проста на стандарты еўрапейскай прасторы вышэйшай адукацыі, проста браць іх, і гэта быў бы самы такі просты шлях, які не патрабуе нейкіх там новых вынаходніцтваў. Але калі спрабаваць нешта вылучаць, прынамсі, можа, некалькі напрамкаў, якія сапраўды былі вельмі карысныя. Па-перше, сапраўды так, гэта дэпалітызацыя адукацыі у тым сэнсе, што ў універсітэце не мусіць быць ніводнага звольненага за палітыку выкладчыка, ніводнага адлічанага за палітыку студэнта, і нават не можа быць такой магчымасці, бо гэта цалкам супярэчыць акадэмічным крытэрыям. І гэта здавалася б такая звязаная рэч быццам бы больш з палітыкай, але насамрэч гэта такі вось дамоклаў меч, які вісіць і які, канешне, пужае і які не мусіць прысутнічаць ва адукацыі. Па-другое, мы мусім сапраўды арыентавацца на універсітэцкую аўтаномію, то бок, каб універсітэты былі вольнымі акадэмічнымі аб'яднаннямі, а не падпадковваліся проста як структурныя адзінкі Міністэрства адукацыі. І гэта прадугледжвае сабе шмат всяго. Гэта і выбары рэктара, каб ён выбіраўся супольна тымі, хто ў універсітэце працуе і вучыцца таксама, і увогуле, каб рашэнні прымаліся на універсітэцкім савеце, каб ім выконвалася. Бо зараз у нас фармальна ёсць у універсітэцкіх саветах норма прысутнасці там студэнтаў, але яна шмат дзе проста не выконваецца і нікога з гэтай не караюць. Таму фактычна мусіць усе рашэнні прымацца акадэмічнай карпорацыяй, а не нейкімі чыноўнікамі з міністэрства, якія, можа, і ва універсітэтах ні дня не працавалі. Таксама гэта, безумоўна, немагчыма без фінансавай аўтаноміі, бо універсітэт мусіць сам тыя грошы, якія, напрыклад, атрымоўвае, які ён зарабіў, атрымаў замежных студэнтаў, тых жа, типа, проста платнікаў, якія ён жа і размяркоўвае. Каб не было такога, што грошы ўсе зліваюцца ў нейкі супольны кацёл Міністэрства адукацыі, а потым ужо адтуль неяк выдзяляюцца ці не выдзяляюцца. І вядома, што гэтыя фінансы ва універсітэце мусіць быць адкрытымі. Вядома, любая непразрыстасць вядзе да магчымасці парушэнняў. І калі б фінансы былі адкрытыя, універсітэт гэта ж не некая прыватная камерцыйная арганізацыя. Тут няма сакрэта.
універсітэта. Усе могуць внутры пабачыць, колькі каштаваў, напрыклад, там ремонт кабінетаў, колькі ремонт у інтэрнаце, колькі каштуе аўтамабіль рэктара. І вядома, калі пачнуцца нейкія парушэнні, каб людзі маглі адразу задаваць пытанні. А так, калі все гэтага не ведаюць, то гэта безумоўна вядзе да вельмі неэфектыўнага выкарыстання сродкаў, а часу просто той ці іншай форме і раскрадання. І акрамя ўсяго гэтага, безумоўна, мусіць быць, як казаць пра нейкія такія не толькі глобальныя акадэмічныя рэчы, а нешта такое вельмі тое, што лёгка памацаць кожнаму, гэта магчымасці і развіццё міжнародных абменаў, тое, каб сапраўды і выкладчыкі, і студэнты мелі магчымасць па абмене, адпаведна, працаваць альбо вучыцца і ў іншых краінах, і нават у іншых універсітэтах. Маю на ўвазе унутраныя акадэмічныя абмены. У нас чамусьці гэта ў Беларусі нешта вельмі такое дзіўнае, незвычайнае, але насамрэч не было б нічога дзіўнага, калі, напрыклад, з Менску у Віцебск паехалі студэнты павучыцца, а там з Горадні у Берасці выкладчыкі паехалі, абмяняліся досведам. І каб гэта былі не нейкія адзінкавыя такія спарадычныя выпадкі і магчымасці для сваіх, а каб гэта былі адкрытыя сталыя праграмы, якія дасяжныя кожнаму па яго нейкіх акадэмічных выніках ягоных, а не па яго проста лаяльнасці да адміністрацыі універсітэцкай. Мне здаецца, тут мы зараз і не 3, і не 5, а шмат розных рэчаў накідалі, але вось гэта ўсё было вельмі важным для унутраных пераменаў ва універсітэтах. Я вось што яшчэ прыгадаў, у нас жа большасць ВНУ яны дзяржаўныя. Атрымліваецца, што выкладчыкі ў іх атрымліваюць свой заробак збольшага фактычна з дзяржаўнага бюджэту, то бок з нашых, у тым ліку, падаткаў, але пры гэтым маюць вельмі нізкія заробкі. Атрымліваецца, што адкуль взяць грошы, каб у дастатковай меры аплочваць іх працу? Ці трэба ім падымаць заробкі наогул? Ці ўсё ж такі гэта справа такая звязаная са служэннем у пэўным сэнсе? Вядома, заробкі падымаць агулам трэба, бо зараз сноткі пра тое, што не надта прынята казаць, але, канешне, ва універсітэцкіх выкладчыкаў, як увогуле у дзяржаўнай сістэме адукацыі, заробкі цалкам мізэрныя. Я па шырасці ўсе гэтыя гады разглядаў сваю працу больш як валантэрства. Я разумеў, што на гэтым нічога сур'ёзнага зрабіць проста немагчыма. І, канешне, гэта вядзе да вельмі рознай дэградацыі. Гэта і дэградацыя прэстыжа адукацыі, бо ніхто, хто хоча нармальна жыць, не пойдзе жыць на такі заробак, на жаль. Каб нешта атрымаць больш-менш прыстойнае, ты мусіш мець велізарны стаж, велізарныя заслугі, магчыма, некую адміністратыўную нагрузку. Можна к 50 гадам пачнеш нармальна зарабляць. Ўсё ж такі ніхто з таленавітых людзей, на жаль, такой, калі і пойдуць, то гэта адзінкі, гэта не можа рабіцца сістэмай. Па-другое, гэта вядзе да прафесійнай дэградацыі, бо чалавек, які, напрыклад, атрымлівае там у беларускіх мовах, не ведаю, 500 рублёў за тое, што ўвесь дзень працуе ва універсітэце, немагчыма ўявіць, што потым на гэтыя 500 рублёў ён пойдзе і падпішацца на нейкія навуковыя часопісы ў сваёй галіне і будзе з цікаўнасцю павышаць сваю кваліфікацыю. Вядома, у яго на гэта проста няма грошай. Па-трэцяе, гэта можа такі, ведаеш, больш псіхалагічны фактар, але гэта такая трэцяя, я б сказаў, дэградацыя асабістая, бо чалавек, калі ён атрымлівае проста такі жабрацкі заробак, ён інакш сябе адчувае. Ён адчувае сябе прыгнечаным, ён не можа нікуды схадзіць у добрае месца, то не на цікавыя канцэрты, не нам проста сябрамі папіць кавы. І з-за гэтага гэта, конечно, фарміруе вельмі спецыфічнае стаўленне да жыцця. Далёка, мне здаецца, не такое, якое мусіць быць все ж таки у выкладчыкаў, бо прафесары, акадэмічная эліта, гэта мусіць быць сапраўды эліта не толькі на словах, але і па факце. Але я прычым пры тым, што я сказаў, я не стороннік таго, каб проста заўтра, калі мы там здымем у 3 разы заробкі, ўсё стане ідэальна. Мне здаецца, не. Бо зараз мы ўжо атрымоўвалі такую сістэму фактычна адмоўнага адбора, калі, на жаль, шмат хто з выкладчыкаў там працуе не таму, што ён добры прафесіянал і у яго ёсць жаданне там працаваць, а проста таму, што яму няма больш куды пайсці. Гэта, канешне, вельмі сумна, і з гэтым трэба працаваць, і зноў-такі трэба працаваць комплексна, калі з аднаго боку ствараць умовы для сапраўды годных заробкаў выкладчыкаў, а з іншага боку ствараць нейкія крытэры, каб мы не проста у старую сістэму ўлілі шмат грошай, а каб сапраўды гэта ўсё мянялася паралельна. Зрэшты, як і ў любых сферах рэформы, няма сэнсу весці гаворку пра тое, з чаго пачынаць. Пачынаць трэба з усяго адразу. Толькі комплексныя змены яны могуць прынесці нейкі плён. Вадзім, глядзі, я яшчэ одну праблему прыгадаў. Вось я па адукацыі гісторык скончыў свой час БДУ, і ў нас, канешне, набліжнасць да тых рэальных умовах, у которых мы будзем хутчэй за ўсё ў будучыні працаваць, была досыць вялікая. Але я ведаю той же самы час, што на шматлікіх спецыяльнасцях у нашых універсітэтах існуе вялізны вось гэты адрыў, і няма арыентацыі на рэальны рынок працы. Людзей вучаць, умоўна кажучы, працаваць і абслугоўваць адныя станкі, а калі яны потым ідуць працаваць на заводы, я маю на ўвазе перш за ўсё нейкія
практычныя спецыяльнасці, тэхнічныя, то там вновіцца зусім іншае. Як вось змяніць гэтую сітуацыю? Як неяк спалучыць тое, чаму мы вучым нашых студэнтаў з рэальным рынкам працы і тым, з чым ім давядзецца потым сутыкнуцца? Ну, слухай, мне здаецца, тут ёсць два фактара. Пра першы мы ўжо толькі што размаўлялі. Гэта сапраўды заробкі ва універсітэтах мусяць быць канкурентнымі з рынкам працы, бо, умоўна кажучы, калі ва універсітэце ты можаш зрабіць там X, а на рынку працы 10X, то не дзіва, што ва універсітэт пойдуць толькі тыя, хто не здольны уладкавацца на рынку працы, і ў выніку, канешне, гэтыя людзі будуць ад рынку працы адарваны. І зноў-такі ёсць адсотак людзей, якія вось ад душы, ад сэрца гатовыя выдаткоўваць свой час на навучанне, але гэта не сістэма. Па-другое, гэта сапраўды мусіць быць сувязь, ну, проста універсітэтаў з бізнесам, з камерцыйнымі установамі, каб сапраўды яны працавалі ў шчыльным кантакце і разумелі, што гэтым установам патрэбна, каб яны кансультаваліся адно з адным, каб былі таксама магчымасці запрашаць прадстаўнікоў гэтых установаў ва універсітэты, ладзіць адкрытыя лекцыі. Зноў-такі, гэта было не прадычна, а каб гэта была некая выбудаваная сістэма. І сапраўды, каб у тым ліку гэтыя прадстаўнікі бізнеса, каб яны не толькі маглі абменьвацца вось так досведам, але таксама і ўплываць на тое, як мусіць быць арганізаваны навучальны працэс, каб яны разумелі, фактычна маглі распавядаць, што ім цікава. Але зноў-такі гэта будзе магчыма ў тым выпадку, калі мы не будзем, напрыклад, падзяляць дзяржаўныя і прыватныя прадпрыемствы, для ўсіх гэта будзе аднолькава даступна, бо без гэтага то асабліва ты няма сэнсу, інакш то зноў-такі будзе адаптацыя да нейкіх састарэлых заводаў і нічога болей. Зразумела. Глядзі, вось у нас падкаст все ж таки называецца «Глыбінны народ», мы фокус робім на рэгіёны. Я вось нядаўна падняў статыстыку, паглядзеў, у нас атрымліваецца 51 ВНУ, і па маіх падліках, здаецца, 23 універсітэты і іншых навучальных устаноў знаходзяцца ў рэгіёнах, то бок больш за палову знаходзіцца ў сталіцы. І я ведаю дакладна, што ты калісьці прасоўваў думку дэцэнтралізацыі сістэмы вышэйшай адукацыі. Што менавіта ты меў на ўвазе і што нам рабіць з універсітэтамі тымі ж самымі ў рэгіёнах? Як іх развіваць? Ці ёсць нейкія адрозненні ад сталічнай сітуацыі? Так, сапраўды, гэта тая думка, якую я часам прасоўваў, і фактычна я ніяк не адмаўляюся. Наша сістэма адукацыі вышэйшай проста патрабуе гэтай дэцэнтралізацыі, бо калі мы кажам, што ў Менску там жыве больш за 20% насельніцтва краіны, і нам здаецца, што гэта нейкі вось такі вялікі дысбаланс. Так можам паглядзець, што ў адукацыі проста больш за 50% і універсітэтаў, і студэнтаў ва універсітэтах, яны ўсе сканцэнтраваныя ў Менску, гэта больш за палову. У такіх умовах не дзіўна, што гэта дысбаланс проста яшчэ большы, чым з усімі іншымі сферамі. І гэты дысбаланс, канешне, трэба выпраўляць, і прычым, мне здаецца, гэта можа быць карысна ўсім бакам, і універсітэтам, і студэнтам, і бацькам усёй краіне. Бо вядома, што універсітэты в любой краіне гэта месца канцэнтрацыі людзей, канцэнтрацыі грошай, і тых, якія выдаткоўваюцца на адукацыю, і наўпрост грошы, якія трацяць там студэнты-выкладчыкі ў кавярнях навокал. У гэтым сэнсе таксама універсітэты ж прыцягваюць так ці іначай бюджэтнае фінансаванне. Зараз усё гэта канцэнтруецца ў Менску. Прычым мы бачым, што фактычна ў Менскі ВНУ шмат хто ж паступае, нават сама моладзь, тая самая з тых жа рэгіёнаў. І ў выніку атрымліваецца, што і так у нас ёсць фінансавы дысбаланс паміж Менскам і рэгіёнамі, а тут яшчэ рэгіёны, там сям'я ўся працуе на тое, каб даць грошы свайму дзіцёнку на навучанне, якіх павезе ў Менск. Так мы яшчэ больш павялічваем гэты дысбаланс. Ідэя палягае ў тым, каб сапраўды гэтыя універсітэты пагрэсе ў рэгіёны пераносіць. І гэты працэс, ён здаецца такі вельмі радыкальны, але ў ім ёсць перавагі нават чыста эканамічныя. Для самих універсітэтаў так, будаўніцтва ў рэгіёнах новае, оно, канешне, патрабуе выдаткаў грошай. Але варта ж разумець, што тая ж зямля, яна ў рэгіёнах каштуе значна меней, чым у Менску. І ў гэтым сэнсе універсітэт атрымае сабе памяшканні, у якім пабудуе сабе, умоўна кажучы, у Барановічах, у Маладзечні, а пры гэтым у яго вызваляцца памяшканні в самым цэнтры Менска, як то звычайна у універсітэтаў бывае, якія камерцыйна могуць быць больш цікаўныя, чым тыя самыя памяшканні, які будзе ў рэгіёнах. Пры гэтым бачым, што фактычна застануцца памяшканні старыя, якія былі пабудаваныя там, як звычайна бывае там ці за савецкім часам, якія можа не надта адпавядаюць сённяшняй структуры ва універсітэта. Плюс гэта бясконцая праблема недахопу месца ў інтэрнатах, а ў рэгіёнах можна пабудаваць сучасныя кампусы, якія будуць і цалкам адпавядаць патрэбам універсітэта, у тым ліку па колькасці студэнтаў і па колькасці месцаў у інтэрнатах. Пры гэтым для саміх студэнтаў гэта зноў-такі будзе, вядома, танней, жыццё ў рэгіёнах наогул больш таннае, і не толькі выдаткі там будзе на інтэрнат, ці на здымную кватэру, ці на крамы, на што заўгодна. І для гэта не будзе такі фінансавы цяжар для сем'яў, калі яны правозяць дзіцёнка ў сталіцу. Ну і плюс, вядома, тады ж у рэгіёнах універсітэты яны ж цягнуць за сабой усё астатняе, яны цягнуць за сабой комплекснае развіццё, і з аднаго боку нешта прыедзе разам з універсітэтам, умоўна кажучы, там у рэгіёнах адкрыецца больш кавярняў,
піцэрый, кінотэатраў, бо туды прыедзе разам з высотамі моладзь. А у чымсьці, канешне, трэба рабіць і ў тым ліку на дзяржаўным узроўні і ствараць інфраструктуру і умовы загадзя. Безумоўна, гэта і транспартныя сувязі, каб было добрае, у тым ліку чыгунаснае спалучэнне, каб у рэгіёнах развівалася медыцына і іншыя нейкія сацыяльныя паслугі, каб тыя ж выкладчыкі, якія прыедуць, маглі на нешта спадзявацца. І ў гэтым сэнсе гэта будзе проста часткай агульнага працэса. Атрымліваецца, ты прапаноўваеш у нейкі умоўны бдуір узяць і ў Брэст перанесці, ці наогул адкрываць новыя навучальныя установы ці філіалы менскіх універсітэтаў? Я маю на увазе пра то, можа не ў Берасці, нават можа і ў меншыя гарады, бо мы Беларусі чамусьці прызвычаіліся, што універсітэт мусіць быць у крупным горадзе, але насамрэч, ўжо мала таго, што там і можа там ладно, што Гарвард і Оксфорд недалёка не ў сталіцах, але нават калі мы паглядзім, напрыклад, там на украінскі досвед, на польскі досвед, на літоўскі досвед, паўсюль там шмат універсітэтаў нават у вельмі невялікіх мястэчках. Вось, напрыклад, з пункту гледжання канцэнтрацыі насельніцтва ў сталіцы Літва сутыкаецца фактычна з той жа праблемай. Там таксама до 20% насельніцтва жыве ў Вільні. Але мы ведаем моцны такі кластер універсітэтаў у Каўнасе, прычым 3 з каўнскіх універсітэтаў уваходзяць у топ-6 універсітэтаў Літвы. Тая ж самая сітуацыя ва Ўкраіне. Напрыклад, 3е месца сярод украінскіх універсітэтаў займае Сумскі, 4е Харкаўскі. Гэта зноў-такі, умоўна, той жа Сумы, гэта не самае вядомае глобальнае месца ва Ўкраіне. У гэтым сэнсе універсітэты можна кампусамі перавозіць нават у зусім такія невялічкія месцы пры умовах, што, канешне, там ёсць, безумоўна, неабходная лагістычная і сацыяльная інфраструктура. І, вядома, для такіх месцаў гэта стане магчымасцю прыцягнення туды розных кшталту рэсурсаў. І гэта можа быць таксама часткай комплекснай праграмы рэгіянальнага развіцця. Бо, напрыклад, усім там вядома прыклады, калі, напрыклад, у Грузіі парламент прывозілі да Кутаісі, не таму, што гэта патрэбна парламенту, а таму, што гэта добрая магчымасць саме Кутаісі развіваць. Тыя ж прыклады былі ў іншых краінах. Так, мне здаецца, гэта быў бы такі план глобальны. Ён патрабуе высілкаў, безумоўна, на комплексных, на дзяржаўным узроўні, але калі ввогуле гэтым комплексна займацца, то гэта можа быць добрай магчымасцю і для універсітэтаў, і для рэгіёнаў. Вось ты таксама прыгадаў ужо універсітэцкую сістэму ў Літве і поспехі ў тым ліку рэгіянальных навучальных установах у гэтай краіне. Пры гэтым я мяркую, што большасць з намі пагодзіцца, што, канешне, у балтыйскіх краінах ужо шмат чаго ўдалося ў гэтай галіне змяніць, дасягнуць, але на сённяшні момант шмат хто імкнецца параўноўваць нашу сітуацыю з сітуацыяй, напрыклад, у нашай суседцы Украіне, якая таксама зараз імкнецца еўрапеізавацца рознымі спосабамі і ў якой існуе значна больш зараз магчымасцяў рэальна нешта змяняць, не толькі ў сістэме вышэйшай адукацыі. Ці рэальна нешта змяняць з такімі сістэмамі, як вось украінскай, беларускай, то бок нават ва ўмовах большых палітычных магчымасцяў, ці ўдасца нам неяк пераламіць храбет гэтай старай савецкай адукацыйнай сістэме? Мне здаецца, увогуле няма сітуацыі, дзе ўсё было б немагчыма, і умоўна кажучы, нават мы можам там згадаць прыклады краінаў, якія знаходзіліся ў вельмі харотным стане і пры гэтым рэфармаваліся. І тая ж Грузія з рэформамі добры прыклад, і тая ж там Эстонія ў савецкія часы не была вядомая, як там самы такі інавацыйны сусветны IT-кластер. Шмат чаго, вядома, змяніць можна. І, канешне, не трэба ставіць рэальныя мэты, і не трэба думаць, што заўтра мы тут створым свой Оксфорд, і весь свет проста нам пакарыцца і будзе з задавальненнем свайго свету усе будуць імкнуцца ў беларускія нью-васюкі. Канешне, не трэба вось такіх манілушчыны, але, тым не меней, калі ставіць рэальныя мэты і распрацоўваць комплексныя праграмы іх дасягнення, гэта цалкам магчыма. І ўсё ж такі наша сістэма адукацыі, яна ж не адзіная постсавецкая, якое рэфармаванне патрэбнае. Шмат такога было і ў краінах сацыялістычных, якія, можа, была больш еўрапеізаваная сістэма ад пачатку. Шмат чаго было і ў той жа Украіне, і ў тых жа странах Балтыі. Умоўна, калі мы паглядзім там на балтыйскія універсітэты 80-е, там таксама будзе шмат чаго савецкага. І калі той жа прыклад Грузіі, грузінскай адукацыі. І ў гэтым сэнсе змена сістэмы, якія прынамсі маглі зрабіць з беларускай адукацыі нумар 1 у свеце, то, вядома, не, але палепшыць сітуацыю і зрабіць яе куды больш прыстойнай, так цалкам магчыма. Пра рэгіянальныя універсітэты ў Беларусі, можа быць, можаш штосьці расказаць? Бок хто тут у нас знаходзіцца ў лідарах, у якіх, можа быць, абласцях ці гарадах больш увагі гэтаму надаюць? Каго можна ўсё ж такі прывесці ў якасці пазітыўнага такога прыкладу? Сапраўды, статыстыка ёсць, і, напрыклад, у нас ёсць сусветныя рэйтынгі, ёсць рэйтынг у Webometrics. Гродзенскі дзяржаўны універсітэт займае 3122 месца, Гомельскі дзяржаўны універсітэт 4295 месца, у іншыя там яшчэ ніжэй. І пры гэтым наша Міністэрства адукацыі таксама спрабавала складаць рэйтынг, і мы там бачылі тыя самыя універсітэты, зноў-такі Гродзенскі на 7 месцы, Гомельскі на 9, на 8 Віцебскі медычны універсітэт. Тыя самыя мы бачым установы адукацыі, калі, напрыклад, глядзець па тым, куды паступаюць з найвышэйшымі прахаднымі баламі. Гэта у
у Гомельскім дзяржаўным універсітэце правазнаўства, там быў нават прахадны 363, і Вітебскі медыцынскі, фармацыя, прахадны бал 333. Гэта ўсе статыстыкі, што я праводжу, прайшло некалькі год, і, магчыма, нешта з дакладнымі лічбамі змянілася, але, наўрад ці, можна кажучы, там Гродзенскі універсітэт даградаваў, а баранавічы вырваліся наперад, пакуль, прынамсі, нічога такога мы не чулі. Тому сапраўды мы бачым, што пэўныя лідары нават сярод рэгіянальных універсітэтаў ёсць, прычым нават калі мы глядзім розныя індексы, так ці іначай атрымліваем адны і тыя ж установы, то бок Гродзенскі дзяржаўны, Гомельскі дзяржаўны і Вітебскі медыцынскі. І гэта добра, калі з'яўляюцца нейкія такія лакальныя лідары, бо зноў-такі гэта тэма ж фактычна для даследчай працы перад любымі рэформамі. Трэба глядзець, окей, а што такога ёсць у гэтых універсітэтах, чаго няма ў іншых, што ёсць у Гомелі, чаго няма у Берасці, што ёсць у Гродні, чаго няма у Магілёве, вывучаць, абменьвацца досведам, і, магчыма, з гэтых універсітэтаў таксама мы зможам пабачыць нешта, што дапаможа паляпшаць сістэму ўвогуле. Хацеў вярнуцца да пытання пра плагіят у навуковых працах і ў тым ліку сярод студэнтаў тых жа самых. А як з гэтай праблемай змагацца? Бо атрымліваецца, тут жа вельмі шмат чаго вырашае проста вольны рынок, як бы ёсць запыт, ёсць прапанова, ёсць адпаведна і тыя, хто можа аказваць гэтыя паслугі. Як змагацца з плагіятам? Здаецца, гэта сусветная праблема. Сапраўды вядома, што плагіят гэта не некая суперарыгінальная навіна Беларусі, праблемы ёсць паўсюль, і прычым могуць быць праблемы на ўзроўні плагіяту студэнцкай працы, так і на ўзроўні таго, мы можам распораз у навінах трапляецца, якога там еўрапейскага міністра зловяць на плагіяце ў дысертацыі, ён пойдзе ў адстаўку. Мы бачым, праблема можа быць на нават самым высокім узроўні. Але гэта не значыць, што з ёй немагчыма нічога зрабіць, бо плагіяты ёсць прычыны. Канешне, слушна заўважыў, так, попыт, прапанова, нехта заўсёды будзе хацець замовіць працы, нехта заўсёды будзе іх пісаць, але што, перша, трэба зразумець сітуацыю. Плагіят зноў-такі збываеш розны, гэта можа быць нейкая кампіляцыя з розных тэкстаў, гэта можа быць пераклад тэкста з іншай мовы, ці нам проста паст. Вядома, мы калі з Петром Рудковскім, з калегай, рабілі на гэтую тэму даследавання, ён узгадваў свой досвед выкладання ва універсітэце Лазарскага у Польшы, дзе быццам такія англамоўныя сур'ёзныя праграмы адукацыйныя, і дзе замежныя студэнты таксама, на жаль, тым плагіятам карысталіся. Першая, мне здаецца, праблема ў тым, што ў нашай сістэме вельмі распаўсюджана вельмі такое талерантнае стаўленне да плагіята, калі ніхто не асазнае асабліва, што гэта рэальная праблема. Но, вядома, без такога разумення змяніць дакладна нічога немагчыма. Пэўна, мне здаецца, першае, калі будзе плагіят пазначаны як праблема, першае, што трэба рабіць, гэта, канечне, навучаць студэнтаў крытычнаму мысленню і пісанню акадэмічных працаў, бо ўсё ж такі універсітэт гэта ж не міліцыя, там, якая мусіць некага злавіць, і не суд, які мусіць пакараць. А універсітэт гэта месца атрымання ведаў, і таму трэба навучыць студэнтаў працаваць з інфармацыяй, навучыць акадэмічныя працы гатовіць, і тады, адпаведна, гэта будзе першы падмурак таго, каб пачалі з'яўляцца неплагіятныя працы. Бо калі студэнтам не даць інструмента, то не атрымаецца ніякага выніка. Магчыма, бо студэнты не толькі тут тыя, хто ствараюць плагіят, але тыя, хто самі ахвяры, яны трапляюць у сітуацыю, калі яны так ці іначай ім прыходзіцца гэта рабіць. Таму трэба адрозніваць такі ад іх цынізм ад проста недахопу ведаў. Па-другое, трэба ствараць фінансавыя стымулы для барацьбы з плагіятам, бо мы зараз бачым, што фактычна выкладчыкі, напрыклад, я, які з плагіятам змагаўся, гэта проста выдаткоўванне свайго асабістага часу бясконцае, якое ніяк не узнагароджваецца. Бо я мог бы паставіць на навокладскіх студэнтаў, напісаць у клас добрая праца, там, ці пісаць высокую адзнаку, ці нізкую, і ўсё. А калі я пачынаю яго на плагіяце лавіць, адсочваць, які гэта плагіят, з якіх крыніцаў, ён працу перарабляе, прыносіць іншую. Всё гэта ўвогуле ніяк не ўплывае на заробак выкладчыка, і таму досыць не дзіва, што выкладчыку прасцей напісаць усё ок, каб ад яго адчапіліся, калі яго няма з гэтым нейкіх маральных праблем. Потым трэба, каб проста все працы праходзілі праз добрыя ліцэнзійныя аўтаматызаваныя камп'ютарныя праграмы, бо зараз фактычна гэтыя ж праграмы шмат дзе проста недасяжныя, і я, напрыклад, вымушаны быў карыстацца нейкімі бясплатнымі лімітаванымі версіямі, і з гэтага гэта таксама не дапамагае, не паляпшае якасць працы. Фактычна трэба, каб нагрузка выкладчыкаў і студэнтаў адпавядала аб'ёму, бо зараз, мне здаецца, мы часам так не прыукрашваем сваю рэчаіснасць, і нам здаецца, што гэта добра, калі вы студэнтам зрабіў там десятак працаў, і вось ён разумны. А ў выніку ён проста быў перагружаны, і ніводную з гэтых 10 ён можа не зрабіў нармальна. І лепей, каб ён зрабіў 2, але ў яго на гэта было дастаткова часу і дастаткова магчымасці зрабіць іх грунтоўна. Таксама з плагіятам шмат калі пачынаюць змагацца ўжо на ўзроўні, напрыклад, там дыпломнай працы, і студэнт цалкам зразумела кажа, што слухайце, так тое самае мы рабілі там на рэфератах з першага курса, а чаму зараз гэтым праблема? Канешне, студэнту трэба гэтага вучыць, і нават не толькі студэнтаў, трэба вучыць пачынаючы са школы. Калі школьнікі вучацца на уроках, не ведаю, вось як зараз гэта пэўна стала больш дыгітальна, а я памятаю, так, у нас у школе просто ў крамах набывалі такія папяровыя кніжачкі, называліся зборнікі сачыненій, і адтуль перапісвалі. І тады, канешне, не дзіва, што потым такія вучні прыходзяць ва
універсітэты лічаць плагіят нормай. Ну і таксама апошні можа не надта, мне здаецца, прыемны пункт, але таксама мусіць быць крыху змененая і сістэма набора в універсітэты, бо, канешне, адна з праблемаў цяперашняй сістэмы ЭЦТ гэта такая звыкласць да таго, што трэба ўсё вывучыць, а не ствараць сваё. І выніку яна прыводзіць да таго, што шмат хто просто не здольны ствараць акадэмічныя працы, ён ва універсітэты трапляе, і гэта вядзе да таго, што сістэма падстройваецца пад студэнтаў, якія не можуць атрымаць вышэйшую адукацыю. Няма нічога страшнага. Вышэйшая адукацыя гэта не нешта, без чаго немагчыма пражыць. І вось за такой усеагульнасці нашай вышэйшай адукацыі таксама часам атрымліваецца, што пісьмовыя работы патрабуюць ад тых, хто не можа іх нармальна зрабіць, і тады ён пачынае карыстацца плагіятам. Вось калі гэта ўсё комплексна зрабіць, то плагіят будзе не такой некай агульнай праблемай, да якой немагчыма падступіцца, а цалкам вырашальнай задачай, з якой проста трэба працаваць. Будзем спадзявацца, што так і будзе, і мы пераможам гэты злосны плагіят. Я вось прыгадаю яшчэ такую пошасць, як каранавірус. Пасля таго, як пачалася пандэмія ў мінулым годзе, шматлікія універсітэты і іншыя навучальныя установы яны перайшлі на онлайн навучанне, фактычна на дыстанцыйныя розныя формы. Адаптаваліся, мне здаецца, да гэтага таксама і ў беларускіх ВНУ, хаця у кожным універсітэце па-рознаму гэта атрымлівалася. Ці ёсць у гэтым нейкая перспектыва? Ці можа вось онлайн навучанне замяніць гэты універсітэты самыя? Можа нам ужо і не патрэбны гэты вялізныя будынкі, можна ўсё рабіць онлайн, як ты лічыш? Канешне, асобная тэма, як беларуская адукацыя адаптавалася, і часам зусім не адаптавалася, і часам, калі вось я ведаю некаторых універсітэтаў выкладчыкаў, проста прымушаюць ісці на заняткі, нават калі яны баяцца каранавіруса, кажуць, што не гатовы правесці па зуму, ім кажуць, не, вы абавязаны сядзець у аўдыторыі, ці ведаюць таксама дзіўныя выпадкі, калі, напрыклад, выкладчыкаў абавязвалі прыйсці ўсіх у адзін кабінет в універсітэце, там сесть і адтуль весці заняткі па зуме. Гэта вось такая беларуская спецыфіка дыстанцыйнай адукацыі. Канешне, калі гэта рабіць вось так, то дакладна нічога не атрымаецца нармальнага. Але што з важнага, сапраўды, гэты вось пандэмічны год нам паказаў, што шмат што будзе змяняцца увогуле ў нашай камунікацыі, шмат з якіх сустрэчаў, дзеля якіх раней людзі, можа, лёталі праз акіяны, цяпер можна будзе правесці па зуму. І, вядома, гэта таксама змяняе і адукацыю, і шмат таго, што раней рабілася толькі ў аўдыторыях, цяпер, канешне, так ці іначай можна будзе рабіць дыстанцыйна. І, безумоўна, гэта так ці іначай на адукацыю ва ўсім свеце паўплывае і будзе змяняць да больш онлайнавых фарматаў. Але разам з тым, гэты год таксама ўсім нам паказаў, наколькі ўсё ж такі жывыя афлайнавыя сустрэчы таксама важныя, і ў тым ліку для будавання супольнасцяў, для камунікацыі і для таго, каб будаваліся нейкія кантакты ад асобы да асобы. І ў гэтым сэнсе, мне здаецца, адукацыя не будзе мейнстрымна цалкам онлайнавай. Вядома, онлайн зойме нейкія нішы, якісь онлайн-курсы адукацыі, але універсітэты будуць больш такі, мне здаецца, у будучыні гібридных фарматаў, калі, дома будзе значна больш шырока выкарыстоўвацца дыжытальныя платформы, і тыя ж Zoom, і Microsoft Teams, які тоже стварае вельмі удалую, як мне здаецца, платформу акурат для адукацыйных справаў. Але да ўсяго гэтага будуць дадавацца і жывыя сустрэчы, і будуць фактычна нейкія камбінаваныя праграмы, якія дазволяць таксама, дарэчы, зрабіць адукацыю больш даступнай для людзей, у тым ліку і ў рэгіёнах, бо адна справа, калі ты мусіш знаходзіцца фактычна 7 дзён на тыдзень ва сваім універсітэце, а інша справа, калі, напрыклад, вы там сустракаецесь там 1 дзень на тыдзень, ці там 2 дні раз на 2 тыдні. І тады гэта будзе ствараць больш магчымасцяў для мабільнасці і для людзей з розных месцаў да адукацыі далучацца, і адпаведна ствараць больш магчымасцяў увогуле для людзей з рэгіёнаў. Зразумела. Апошняе пытанне табе, Вадзім. У светлай, шчаслівай Беларусі будучыні, дзе будзе значна больш магчымасцяў, ты асабіста гатовы вось усімі гэтымі ведамі аб тым, дзе нашы праблемы зараз у сістэме вышэйшай адукацыі, што з імі рабіць, як это все зменяць? Ты гатовы стаць міністрам адукацыі? Міністрам адукацыі это, канешне, весела. Ведаеш, я вось у сваім відэазвароце, які я записываў, калі звальняўся, я казаў, што я гатовы вярнуцца в універсітэт у Новай Беларусі. Ну, але ж міністр адукацыі увогуле любой дзяржаўнай працы. Я з аднаго боку чалавек ліберальны, мяне вось ніколі не цягне да сабе ўлада, і ідэя там быць чыноўнікам, нават у самай добрай сістэме, яна мяне па шчырасці не надта падабаецца, але разам з тым я разумею, што можа у нейкі час рэфармавання так ці іначай там мае, ды і не толькі мае кампетэнцыі шмат такіх людзей з трэцяга сектара, яны будуць, можа, патрэбныя, і я хутчэй это, магчыма, калі нешта падобнае ў маім жыцці здарыцца, я гэта хутчэй буду разглядаць, вось як зараз працую ва універсітэце, як такое валантэрства, бо, мне кажучы, можа патрэбіцца некалькі год свайго працоўнага жыцця даць радзіме для лепшага. Ну, калі так спатрэбіцца, у гэтым будзе сапраўды рэзон і некая карысная магчымасць, калі трэба зробім, але ўсё ж такі лёс вольнага даследчыка мне ў гэтым сэнсе падабаецца болей, чым праца ў вялізным міністэрскім кабінеце. Ну, будзем спадзявацца, што часы магчымасцяў наступяць як мага хутчэй не толькі для цябе, але і для шматлікіх іншых беларусаў у самых розных сферах і галінах. Вялізны дзякуй
дзякуй за такую змястоўную і вельмі цікавую гутарку пра тое, як і што нам рабіць з нашымі ВНУ, з нашымі універсітэтамі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў гэтым разам аналітык, кандыдат культуралогіі Вадзім Мажэйка. Вялізны табе дзякуй. Дзякуй табе, Евген, дзякуй за гэтую магчымасць гэтай размовы і ўвогуле за падкаст. Мне падабаецца слухаць і глядзець пра тое, чым зараз рэгіёны жывуць, якія для іх магчымасці ёсць. Таму працягваем надалей і не толькі марым пра гэтую будучыню, але і ствараем яе. Так, ну а я нагадаю нашай аўдыторыі, не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Падпісвайцеся на нас у iTunes, SoundCloud, Spotify ды Google Podcast. Усяго найлепшага. Шчасліва.